Добрый дзень! Тэма нашай сустрэчы – паняцце пра складаны сказ з рознымі відамі сувязі частак. Сродкі сувязі, правілы пабудовы і знакі прыпынку паміж часткамі ў складаным сказе з рознымі відамі сувязі частак. Націсніце, калі ласка, на паўзу і паспрабуйце сфармуляваць задачы, якія вы паставіце перад сабой, зыходзячы з агучанай тэмы сустрэчы. Я думаю, што адказы вашы будуць прыкладна такія. Сёння мы высветлім, які сказ называецца складаным сказам з рознымі відамі сувязі частак. Што з'яўляецца сродкам сувязі паміж часткамі ў складаным сказе з рознымі відамі сувязі частак. Якія віды сувязі могуць быць у падобных сказах. Умовы пастаноўкі знакаў прыпынку паміж часткамі ў складаным сказе з рознымі відамі сувязі частак. Мы навучымся адрозніваць складаныя сказы з рознымі відамі сувязі ад іншых відаў сказаў, аргументаваць пастаноўку знакаў прыпынку, знаходзіць і выпраўляць парушэнні пунктуацыйных норм беларускай літаратурнай мовы. Хацела б пачаць нашу сустрэчу з актуалізацыі той інфармацыі, якую мы атрымалі раней. Вашай увазе прапануецца некалькі сказаў. Падкрэсліце ў сказах граматычнай асновы, вызначце сродак сувязі і від сказа. Расстаўце патрэбныя знакі прыпынку. Калі сказ з'яўляецца складаназлучаным, пастаўце насупраць лічбу 1. Калі складаназалежны, лічбу 2. Бяззлучнікавы лічбу 3, просты ускладнены сказ лічбу 4. Націсніце, калі ласка, на паўзу і выканайце заданне. Праверым, ці правільна мы вызначылі віды сказаў. Сонца спаць пайшло за горку, затое ў небе зіхацелі яркія зоркі. Мы бачым дзве граматычныя асновы, звязаныя супраціўным злучнікам затое, паміж часткамі сказа паставілі коску, і дадзены сказ з'яўляецца складана злучаным. Мне часта сніцца дарагі сэрцу малюнак, бялеюць у вёсцы дзяцінства майго вішнёвыя сады. Сказ з'яўляецца складаным бяззлучнікавым, і ў сказе паставілі двукроп'е, таму што на мяжы двух сказаў мы можам уставіць «а іменна», малюнак, які іменна. Я ліхога слова не пачую, а зычлівае запомню. Дадзены сказ з'яўляецца простым ускладненым сказам з двума аднароднымі выказнікамі. Увесь дзень сонейка свяціла і шчыпаў за нос мароз. Дадзены сказ з'яўляецца складаназлучаным. Дзве часткі звязаны злучнікам «і», ёсць агульная акалічнасць увесь дзень, таму паміж часткамі коску не ставім. Жыта радавалася летняму сонейку і прыемна шапацела спелымі каласамі. Дадзены сказ з'яўляецца простым ускладненым, у сказе ёсць два аднародныя выказнікі, радавалася і шапацела. Там, дзе селяцца мурашы, дрэвы не хварэюць. Дадзены сказ з'яўляецца складаназалежным. Галоўная частка «там дрэвы не хварэюць» дзе селяцца мурашы. Даданая частка з двух бакоў у нас выдзелена коскамі, таму што далучаецца пры дапамозе злучальнага слова «дзе». Кажуць, што калі грушы пакласці ў пілавіне, яны праляжаць усю зіму. Дадзены сказ з'яўляецца складаназалежным з некалькімі даданымі часткамі. Ёсць бег злучнікаў «што калі», але няма другой часткі злучніка, таму паміж злучнікамі «што калі» мы ставім коску. Лівень пройдзе, далей абдыме вясёлка. Дадзены сказ з'яўляецца складаным бяззлучнікавым сказам. Мы паставілі з вамі працяжнік, таму што ў нас умоўна-часавыя адносіны. Калі лівень пройдзе, то далей абдыме вясёлка. Дзякуй, але вернемся да тэмы нашай сустрэчы. Нагадаю, што сёння мы разглядаем складаны сказ з рознымі відамі сувязі частак. Нам неабходна ўспомніць, якія віды сувязі могуць быць паміж часткамі ў складаным сказе і што забяспечвае гэтыя віды сувязі. Для гэтага прапаную націснуць на паўзу і запоўніць наступную табліцу. Я думаю, што вы правільна справіліся з заданнем і ў вас атрымалася наступнае. Паміж часткамі складанага сказа можа быць тры віды сувязі: злучальная, падпарадкавальная і беззлучнікавая.
Сродкам сувязі ў злучальнай сувязі з'яўляюцца злучальныя злучнікі і, ды, а, але, аднак, затое, ці, або, то і іншае. Сродкам сувязі падпарадкавальнай сувязі з'яўляюцца падпарадкавальныя злучнікі і злучальныя словы, а сродкам сувязі ў беззлучнікавай сувязі з'яўляецца інтанацыя. Нагадаю, што тэма нашай сустрэчы складаны сказ з рознымі відамі сувязі. Падумайце, якая мінімальная колькасць прадыкатыўных частак можа быць у такім сказе? Правільна, не менш за 3. Разгледзім на прыкладзе сказа. Гуманіст Францыск Скарына нарадзіўся, жыў і працаваў у эпоху, што нездарма мае назву адраджэння. У гэты час адраджаюцца цэлыя народы і нацыянальныя культуры, робяцца вялікія навуковыя і творчыя адкрыцці. У сказе бачым 4 прадыкатыўныя часткі. Першая і другая часткі звязаны паміж сабой падпарадкавальнай сувяззю пры дапамозе злучальнага слова «што». Другая і трэцяя і чацвёртая часткі звязаны беззлучнікавай сувяззю. Гэта значыць, сродкам сувязі з'яўляецца інтанацыя. Такім чынам, знакі прыпынку ў складаных сказах з рознымі відамі сувязі, частак, у залежнасці ад відаў сувязі паміж састаўнымі часткамі, ставяцца ў адпаведнасці з правіламі пастаноўкі знакаў прыпынку ў складаназлучаных, складаназалежных і беззлучнікавых сказах. Разгледзім на прыкладзе канкрэтнага сказа. Калі надыходзіць лета, у кожнай мурашачкі прыбаўляецца працы і кожная мае свой клопат. Адна цягне сасновую іголку, другая спрабуе зачапіць травінку, а трэцяя спяшаецца дапамагчы той, што ніяк не можа скрануць з месца дзіўную белую крупінку. У дадзеным сказе мы бачым 7 прадыкатыўных частак. Першая, другая і трэцяя часткі уяўляюць сабой складаназалежны сказ з 2 галоўнымі часткамі. 2 галоўныя часткі звязаны з злучальным злучнікам «і». Але коску паміж гэтымі часткамі мы не ставім, таму што ёсць агульная даданая частка. Даданую частку, калі надыходзіць лета, мы аддзяляем ад галоўнай пры дапамозе коскі. Трэці і чацвёртыя сказы звязаны беззлучнікавай сувяззю. Кожна мае свой клопат, адна цягне сасновую іголку, другая спрабуе зачапіць, трэцяя спяшаецца. Трэці сказ мае абагульняльнае значэнне да ўсіх наступных, таму мы паставілі паміж часткамі двукроп'е. Чацвёрты і пятыя сказы звязаны беззлучнікавай сувяззю і выражаюць адносіны адначасовасці, таму паміж імі мы паставілі коску. Пяты і шосты сказы звязаны з супраціўным злучнікам «а», таму паміж імі ставім коску. А шосты і сёмы сказы звязаны падпарадкавальнай сувяззю, таму даданую частку мы ад галоўнай аддзяляем коскай. Адзін сказ даў нам магчымасць узнавіць свае веды па складаназлучаным, складаназалежным, беззлучнікавым сказе. На што яшчэ варта звярнуць увагу? Найбольшую складанасць выклікаюць выпадкі, калі ў сказе побач знаходзяцца злучальны і падпарадкавальны злучнікі. Запомнім, калі ў сказе побач знаходзяцца злучальны і падпарадкавальны злучнікі, то паміж злучнікамі ставіцца коска пры адсутнасці другой часткі падпарадкавальнага злучніка. Напрыклад, ішла ноч, зоры мігцелі ў сінім небе, а калі выплываў за воблака месяц, яны станавіліся бледныя. У дадзеным сказе мы бачым збег злучнікаў «а», «калі». Але тут адсутнічае другая частка падпарадкавальнага злучніка. Таму паміж «а» і «калі» мы ставім з вамі коску. Параўнаем. Ішла ноч, зоры мігцелі ў сінім небе, а калі выплываў за воблака месяц, дык яны станавіліся бледныя. Паміж збегам злучнікаў «а», «калі» мы коску не ставім, таму што ў дадзеным сказе ёсць другая частка падпарадкавальнага злучніка, і гэта дык.
Схематычна гэта будзе выглядаць такім чынам. Варта быць уважлівым і ў тым выпадку, калі ў сказе з рознымі відамі сувязі частак ёсць дзве галоўныя часткі, што звязваюцца злучнікамі «і», ды ў значэнні «і», «ці», «або». Будзем помніць, што коска ў складаным сказе з рознымі відамі сувязі частак не ставіцца перад злучнікамі «і», ды ў значэнні «і», «ці», «або», якія звязваюць дзве галоўныя часткі, да якіх адносіцца адна агульная даданая частка. Напрыклад, калі наступае верасень, сонца яшчэ грэе і дыхае цяплом зямля. У дадзеным сказе дзве галоўныя часткі звязаны злучнікам «і», але паміж імі мы коску не ставім, таму што ў нас ёсць адна агульная даданая частка. Сонца яшчэ грэе. Калі наступае верасень, дыхае цяплом зямля калі наступае верасень. Схематычна гэта будзе выглядаць такім чынам. Такім чынам, для таго, каб правільна расставіць знакі прыпынку ў сказах з рознымі відамі сувязі частак, неабходна наступнае. Спачатку вызначыць межы частак. Затым вызначыць сродак сувязі паміж часткамі і прымяніць схемы пастаноўкі знакаў прыпынку ў складаназлучаных, складаназалежных і бяззлучнікавых сказах. Паспрабуем прымяніць гэта на практыцы. Націсніце, калі ласка, на знак паўзы і выканайце наступнае заданне. Адзначце нумары пропускаў, на месцы якіх у сказе з рознымі відамі сувязі частак трэба паставіць коску. Праверым, што ў нас атрымалася. Коску мы з вамі паставім на месцы пропускаў 3, 4, 5. Разбяромся, чаму. У дадзеным сказе мы бачым 6 прадыкатыўных частак. Першая і другая частка звязаны паміж сабой злучальным злучнікам «і», але паміж часткамі мы коску не ставім, таму што на пачатку першай часткі ёсць агульная акалічнасць падчас будоўлі. Кожны ведае калі падчас будоўлі і кожны выконвае калі падчас будоўлі. Другі сказ мае абагульняльнае значэнне да трэцяга і чацвёртага сказа. Кожны выконвае, а як іменна выконвае? Бабёр рыхтуе, бабрыха абкладвае, абмазвае, залазіць. Паміж другой і трэцяй часткай мы ставім двукроп'е, таму што мы ўжо ўказалі абагульняльнае значэнне, якое мае другая частка. Трэці і чацвёрты сказы звязаны пры дапамозе злучальнага злучніка «а», і паміж імі мы паставілі коску. Чацвёрты, пяты і шосты сказ уяўляюць сабою складаназалежны сказ з дзвюма даданымі часткамі. Залазіць з якой мэтай, дзе пярэднімі лапамі абмазвае столь глеем так акуратна, як іменна акуратна, што можа пазайздросціць сапраўдны тынкоўшчык. Даданую частку ад галоўнай мы аддзяляем пры дапамозе косак. На пачатку сустрэчы мы акрэслілі адной з задач уменне выпраўляць парушэнні пунктуацыйных нормаў. Давайце паспрабуем сябе ў ролі настаўніка і праверым напісанае мной. Націсніце, калі ласка, на паўзу і выпраўце, дзе гэта неабходна, пунктуацыйныя парушэнні. Дайце тлумачэнне. Праверым правільнасць выканання задання. Іван Пятровіч Шамякін усім сэрцам любіў лясныя краявіды, і гэта зразумела. Наш славуты пісьменнік нарадзіўся і ў сям'і лесніка. У дадзеным сказе прапушчана двукроп'е, таму што апошні сказ выражае прычыну, і гэта зразумела, таму што наш славуты пісьменнік нарадзіўся ў сям'і лесніка. Калі ўсхадзілася марозная завея, ялінкі прыціхлі і знерухомілі дубы. У дадзеным сказе паміж дзвюма галоўнымі часткамі ялінкі прыціхлі, дубы знерухомілі, коска не патрэбна,
таму што дзве часткі звязаны злучальным злучнікам «і», але маюць адну агульную даданую частку, калі ўсхадзілася марознае завея. Чую я гоман бору, чую я шэпт ручая з вярбой, бачу я. У рэчку падаюць зоры, каб памыцца срэбнай вадой. У дадзеным сказе прапушчана коска, якая аддзяляе галоўную частку «у рэчку падаюць зоры» ад даданай, каб памыцца срэбнай вадой. Цэлы дзень вецер гоніць аблокі, і нам ён не кажа куды. Складана злучаны сказ, агульнай акалічнасці няма, таму паміж часткамі ставім коску. З самалётаў не схаваліся дарожкі, залатыя зорачкі мігцяць, і санлівага месяца рожкі праз марозную мглу зіхацяць. У складаным сказе з рознымі відамі сувязі прапушчана коска перед спалучальным злучнікам «і». Я думаю, мы з вами папрацавалі плённа. Аб'ектам нашай увагі быў складаны сказ з рознымі відамі сувязі частак. Мы даведаліся, які сказ называецца сказам з рознымі відамі сувязі частак, якія віды сувязі могуць быць у складаным сказе з рознымі відамі, умовы пастаноўкі знаку прыпынку паміж часткамі ў складаным сказе з рознымі відамі сувязі частак, навучыліся бачыць і выпраўляць парушэнні пунктуацыйных норм беларускай літаратурнай мовы. Каб адпрацаваць тэарэтычныя веды на практыцы, прапаную звярнуцца да ўкладкі «Матэрыял для самаправеркі» і выканаць прапанаваныя заданні. Жадаю плённай самастойнай працы.